У мінскае Дынамо ўсё ж прыехаў трэнер з НХЛ. Што за інвестар з'явіўся ў Батэ і які трэнер будзе супрацьстаяць Менскаму Дынамо ў лізе канферэнцыі. Гэта YouTube канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Рушым наперад. Так, давайте на пачатку закрыем тэму чэмпіянату свету. Дакладней, нават фінала. Я ўпэўнены, што вы ўжо вызначыліся, хто ў гэтым матчы быў лузерам, хто чэмпіёнам, хто крынжом і гэтак далей. Я проста хацеў бы яшчэ раз падзякаваць тым людзям, якія прыйшлі да нас на сумесны прагляд фіналу ў Варшаве па-беларуску. Матч быў даволі сумны, але эмоцыі, падаецца, атрымалі ўсе. Я, дарэчы, нават голас у нядзелю сарваў. Таму выпуск толькі сёння, а не учора. Прабачце. Да, нормально посидели. В клуб сходили, я песни попел. Але і ў Беларусі вельмі клёва гэты матч паглядзелі. На стадыён Дынамо паглядзець фінал прыйшлі тысячы людзей. Кажуць, больш за 24 тысячы. Падаецца, апошні раз такое было на Дынамо падчас канцэрта Каржа ў 2019, але гэта недакладна. Пры гэтым чамусьці на стадыёне вывесілі і расійскі сцяг. Дык і па горадзе там-сям вісіць расійскі трыкалор. Без расійскай тряпкі ну никак не могуць. Яны не могуць без расійскага сцягу, як іншыя не могуць без расійскай мовы. Паміж вамі няма ніякай розніцы. А вы говорите, мова ім патрэбна. Ну-ну. Рэч, наконт мовы тут яшчэ цікавей сітуацыя. Падчас чэмпіяната сапраўднай зоркай, як мінімум трэцца, стаў каментатар Павел Баранаў. Проста праз тое, што ён каментаваў футбол на беларускай мове. Падабайка за Паўла Баранава, які каментуе футбол і не толькі па-беларуску. Спадзяюся, Баранаў будзе каментаваць фінал, інакш навошта я гляджу футбол. У мяне сёння дзень нараджэння і лепшым падарункам ад белтэлерадыёкампаніі будзе сённяшні матч Іспанія-Партугалія з каментаваннем Паўла Баранава. І сапраўды шмат было такіх допісаў, усе кідалі каментатару рэспекты. Магу, канешне, я памыляцца, але мне падаецца, што Баранаў гэта першы працаўнік беларускага телека, які пасля 2020 года вось ва ўмоўна вось гэтых змагарскіх соцсетках ён стаў зоркай. І не ў адмоўным плане, а ў вельмі станоўчым. Пры гэтым недоўга музыка гуляла, фінал Павел Баранаў каментаваў па-руску. А чаму Павел Баранаў не на мове каментуе? Дзіўна, конечно, што ўвесь турнір каментатар працаваў па-беларуску, а тут вось па-расійску фінал вырашыў каментаваць. Недзе таксама прачытаў, што ў фінальным матчы Паўла Баранава замяніў Павел Баранов. Не ведаю, карацей, чаму такое рашэнне, але агулам рэспект за ўвесь турнір. Такія моманты паказваюць, як важна ўжываць беларускую мову не толькі на уроках беларускай мовы ў школе. Гэта крута, што футбол можа гучаць па-беларуску, там, не ведаю, навіны, эканоміка, карацей, любая сфера. Просто кожны дзень трэба паказваць, што беларуская мова гэта не тое, чаго варта саромецца, увогуле наадварот. Яна можа быць стылёвай, сучаснай і вельмі крутой. Гэта зараз місія, можа, калі-небудзь беларуская мова стане проста такой паўсядзённай. Цікава, што здарыцца раней, вось гэта ці трапленне беларускай зборнай на чэмпіянат свету па футболе. І пакуль вы не пачалі там рагатаць такога безглуздага пытання, я вам тут накіну меркаванне. ЧС 2030 выдатная магчыма адзначыць стагоддзе чэмпіянатаў свету турнірам з удзелам 64 каманд. Як думаеце, у такі турнір улезе беларуская зборная? Ці сколькі там павінны быць каманд, каб улезла? Улічваючы, што ў рэйтынгу FIFA беларусы зараз 96, карацей, яшчэ шмат каманд трэба дадаць. Але давайте далей. Хакейны Дынамо ўсё ж знайшло свайго трэнера. І акурат такога, якога клубу абяцаў сенатар Дмітрый Баскаў. Каманду ўзначаліў Сергей Брылін. У бытнасць гульцом ён 14 гадоў правёў у Нью-Джерсі, узяўшы з клубам ажно 3 кубка Стэнлі. Пачаў кар'еру трэнера таксама ў Штатах, апошнія 4 гады правёў у тым жа Нью-Джерсі, толькі ў якасці асістэнта галоўнага трэнера. То бок, гэта той самы трэнер з сістэмы НХЛ, якога і чакалі ў Дынамо. Я гуляў у КХЛ як хакеіст, і зразумела, што я рускі чалавек. І для мяне вяртанне не будзе складаным выпрабаваннем. Таму чакаю, калі пачнецца трэніровачны лагер з хваляваннем, але таксама з энтузіязмам. Што думаеце пра такога спеца ў Мінску? Ці здолее нешта памяняць? Удачи Брыліну, хаця сомневаюсь, што может кардинально изменить положение команды. Тот же первый, второй раунд в плей-офф по итогу сезона. И стоило тогда менять шило на мыло. При гэтым варта адзначыць, што ў КХЛ Брылін паехаў не ад добрага жыцця. У Нью-Джерсі у яго там, наколькі я разумею, памяняліся функцыянальныя абавязкі. То бок яго адсунулі ад трэнерскай працы і бліжэй да там нейкай менеджерскай арганізацыйнай. А Брылін все ж хацеў трэніраваць. Таму і паехаў у Мінск. Тут у яго будзе вось першы такі досвед працы галоўным трэнерам. Як лічыце, Баскаў прывёз у Дынамо кота ў мяшку ці сапраўды сарваў джекпот? Пишите в комментариях.
Далей нас чакаюць кваліфікацыі беларускіх каманд у Еўракубке, вось на гэтым тыдні гэта ўжо адбудзецца. Зноў такі, на пятніцу планую для вас відос з Геннадзем Туміловічым, там мы ўсё абмяркуем, все моманты гэтых матчаў. А пакуль давайте разбяромся, што там робіцца з камандамі зараз. Канал Галявая перадача сцвярджае, што ў БАТЭ з'явіўся нейкі расійскі інвестар. Мы памятаем, што Капскі-малодшы доўга шукаў грошы, было гэта без вынікоў пэўны час. У яго атрымалася нешта ўсё ж такі ў выніку. Зараз БАТЭ змагаецца ў лізе канферэнцый. Можна сказаць, што ў пэўным сэнсе клуб змагаецца за сваё існаванне. Прайдзя Альбасані, барысаўчане зарабілі 350 000 еўра. Але гэта даволі умоўна, бо гэтыя грошы там, наколькі я разумею, яшчэ не хутка прыйдуць, а паездкі на матчы кваліфікацыі лігі канферэнцыі гэта таксама вытраты, якія ёсць цяпер і зараз. Таму грошы Барысаву вельмі патрэбныя. Ну і гледзячы на тое, што нейкія падпісанні ў БАТЭ ўсё ж такі ёсць, можа сапраўды там хто з расіян манетку падкінуў. МЛ таксама адправіўся ў лігу канферэнцый. У трэцім раўндзе кваліфікацыі Букіс гуляюць з Суцескай. Сапернік аднюдь не зробкава дзесятка, заўважыў Пётр Качура. Год таму ў кваліфікацыі Суцеска вынесла брэсцкае Дынама, таксама ў кваліфікацыі лігі канферэнцый. Дарэчы, бачылі, як МЛ узмацняецца перад гэтай гульнёй? У каманду перайшоў удзельнік мінулага чэмпіянату свету іранец Мілат Махамадзі. Ён левы абаронца, яму 32 гады. І на чэмпіянаце свету ён паўдзельнічаў ва ўсіх 3 матчах сваёй зборнай. Так карацей узмацняецца каманда, але я тут вельмі клёвыя словы пачуў ад Дмітрыя Камароўскага, галоўнага трэнера Іслачы. Вось што ён сказаў. Самы галоўны творца ўсяго гэтага праекту Іслач Уладзімір Ананевіч Пінчук. У кожнага свой стыль кіраўніцтва. На маю думку, ён вельмі тонка выбірае людзей. Бо я прыйшоў на пасаду галоўнага трэнера непадрыхтаваным, але ён мяне верыў, а я гэта адчуваў. Мусіць, гэта талент. Трэба, каб крыху грошай МЛ перадалі Пінчуку, і тады ў краіне будзе цудоўны праект. А як вы думаеце, калі б у Іслачы былі рэсурсы МЛ, ці сапраўды нешта прынцыпова новае мы побачылі ў беларускім футболе? Ці няма розніцы? Дарэчы, яшчэ адзін цікавы момант, які тычыцца ўжо мінскіх Дынамо ў еўракубкавай кваліфікацыі. Ужо заўтра каманда будзе гуляць супраць Нафчы. Гэта каманда з Азербайджана, а трэніруе яе Юрый Вернедуб, прозвішча даволі вядомае беларускаму заўзятару. Перад матчам украінскі трэнер выказаўся даволі стрыманы і нават так, ведаеце, шаблонна, хаця гісторыя ягоная даволі цікавая. Калісьці Вернедуб трэніраваўся лігорскай Шахтёр. Ну, калі такая каманда яшчэ існавала. Гэта трэнер з вельмі прынцыповай пазіцыяй. Яшчэ ў 2019 годзе ён казаў, што не будзе ніколі працаваць у Расіі, менавіта праз тое, што яна акупавала частку тэрыторыі яго краіны. У 2022 годзе, пасля пачатку паўнавартаснай вайны, ён пакінуў Шэрыф, з якім сенсацыйна перамагаў Рэал у лізе чэмпіёнаў і накіраваўся ваяваць. У 56 год трэнер служыў артылерыстам. Таксама у Вернедуба ёсць тату, якая ў Беларусі пацягне на некалькі гадоў пазбаўлення волі. У 2025 годзе Вернедуб узначалі ў Нафчы. Там, дарэчы, разглядалі і Віктара Ганчарэнка ў якасці галоўнага трэнера, але той апынуўся ў выніку зборнай Беларусі. Но Вернедуб у Нафчы. Дык вось, у азербайджанскім футболе ёсць свае прыгоды ў украінскага трэнера. І нават скандалы. Паведамлялася, што ў кантракце Вернедуба ёсць пункт, які забараняе любую камунікацыю трэнера з расійскімі клубамі. Пры гэтым Нафча абвясціла пра супрацу акадэміі клуба з акадэміяй маскоўскага Лакаматыва і мінскага Дынама. Вернедубу прыйшлося апраўдвацца. Некаторыя СМІ распісалі, што я нібыта буду ездзіць у Маскву. Гэта ў галаве не ўкладваецца. Дадзеная дамова аб супрацоўніцтве падпісаная паміж дзіцячымі акадэміямі. Гэта права клуба. Я тут прычым. У нас у першай камандзе няма і не можа быць ніводнага расіяніна. І ў маладзёжных камандах выступаюць толькі азербайджанцы. Тут я маю зносіны на украінскай мове і мае словы да футбалістаў альбо да суразмоўцы даносіць перакладчык. Дарэчы, так, пасля пачатку вайны трэнер публічна размаўляе толькі па-украінску. Але гэта не быў адзіны момант, дзе украінскага трэнера абвінавачвалі ў нейкім узаемадзеянні з расіянамі. Ну, падчас працы ў Нафчы. Трэнеру прылетала за тое, што ён паціснуў руку расійскаму трэнеру Курбану Бердыеву. Вернедуб адказаў, што той туркмен і не ведае, якія там у яго ёсць яшчэ паспарты. Вось так гэтую навіну падаваў прэсбол, але украінскія медыа былі больш жорсткімі. Знаменіты украінскі трэнер, воевавший в ВСУ, пожал руку пособнику расійскіх акупантаў. Відео. І там сапраўды прылетала за гэтай Вернедубу, бо ў 2023 годзе Бердыеў наведаў акупаваны Марыуполь. Вось так вось выглядаў гэты нібыта гуманітарны візіт
трэнера. Цікава, як будзе сябе паводзіць Вернедуб у дачыненні да мінскага Дынама. Але пра гэта ўжо будзем казаць ужо пазней. Таму зараз накідайце ў каментарах вашых меркаванняў, як згуляюць беларускія клубы ў кваліфікацыі да Лігі канферэнцыі. Паразганяемся ў каментарах. Ну а у мяне на гэтым все. Дзякуй вялікі за прагляд. Лайки, каментары, падпіскі, гэта ўсё вельмі крута і нам дапамагае. Давайте разам тут будзем чакаць добрых навін. Пакуль.